У Гомелі супрацоўнікі міліцыі вядуць пошук 50-гадовай Аксаны Пракапенка. Жанчына 1 студзеня 2019 года выйшла з дому, а праз некалькі дзён перастала выходзіць з роднымі на сувязь. Зараз яе месца знаходжання невядомае. Прыкметы Аксаны Пракапенка. На выгляд 45 гадоў, ростам каля 165 сантыметраў, цёмна-русыя валасы, вочы шэра-блакітныя. Просьба да ўсіх, хто валодае якой-небудзь інфармацыяй аб месцы знаходжанні жанчыны, телефон па нумарах тэлефонаў, якія вы зараз бачыце на сваіх экранах.